Добрый вечер, паважаныя сябры. Рады вітаць вас на першай онлайн-лекцыі ў межах сёлетняй юбілейнай прэміі Ежы Гідройца за найлепшую празаічную кнігу на беларускай мове. Вельмі рада, што вы да нас далучыліся. Прапаную вам таксама падзяліцца спасылкай на нашу лекцыю ў сваіх соцсетках, каб мага больш людзей да нас далучыліся. Хочу вам сказаць яшчэ адну навіну. Ужо заўтра вы зможаце даведацца, хто трапіў у доўгі спіс прэміі. Заўтра мы яго апублікуем. І сёння давайце, калі ласка, паслухаем лекцыю пра патрона нашай прэміі. Ежы Гідроіц і яго парыжская культура дасюль застаюцца адным з самых важных люстэркаў і выклікаў для беларускіх творцаў. І хаця Ежы Гідроіц сімвалічна вярнуўся дадому у горад, дзе нарадзіўся, з дапамогай назвы вуліцы і, канешне, з дапамогай нашай прэміі, ўсё роўна ягоны канцэптуальны набытак ўсё яшчэ чакае нашай увагі. І таму хачу вам прадставіць нашага сённяшняга лектара. Гэта філосаф, паэт, празаік, лаўрэат прэміі Гідройца, гісторык ідэй, кандыдат філасофскіх навук і прафесар і заснавальнік беларускага калегіума, рэдактар часопіса «Абдзіраловіч» Ігар Бабкоў. Прывітанне, Ігар. Прывітанне ўсім, сябры. Мне можна працягваць, дальше. Дзякуй вялікі за тое, што вы так мяне прадставілі шырока в самых розных такіх версіях маёй ідэнтычнасці. Ну і сёння сапраўды вельмі такая дзіўная падзея. Я себе адчуваю крышачку так на руінах. Я уже не буду удакладняць чаго, на руінах можа быць всяго, але тым не менш мы пачынаем размову. В межах цыкла лекцый, як я разумею, прэміі Гідройца менскай. Так, атрымліваецца, што яшчэ на працягу восені будуць іншыя дыскусіі і лекцыі, якія так ці інакш будуць звязаныя з прэміяй Гідройца, таму прапаную ўсім падпісацца на старонку прэміі Гідройца ў Фейсбуку, каб аператыўна атрымліваць інфармацыю. І яшчэ хачу сказаць нашым гледачам, калі ласка, вы можаце ў соцсетках на трансляцыі ў YouTube ці ў Фейсбуку у каментарах пакідаць свае пытанні, якія вы хацелі б задаць Ігору Бабкову наконт нашай сённяшняй тэмы Ежы Гідройц і беларускае мысленне. Всё, больш, напэўна, я вам не буду замінаць, перадаю вам слова. Наконт пытанняў і каментароў гэта вельмі добрая заўвага, таму што мы з Дашай внутрі зума адзіныя суразмоўцы, а асноўная рэч это все ж таки трансляцыя на YouTube і в соцсеткі. Таму, каб не пачувацца нам занадта самотна, я настойліва прапаную і прашу пакідаць, просто нават памахаць там ручкай ці паставіць які-небудзь смайлік, што вы прысутныя. Ну, а калі пераходзіць да сутнасці, перш за ўсё я вельмі здзівіўся, калі мне прапанавалі прачытаць лекцыю про Ежы Гідройца, менавіта в межах этого цикла преміального. Здзівіўся тому, что все ж таки я не прафесійны паланіст і не палітык, а менавіта паланісты і палітыкі, можа быць, людзі, якія з найбольшай увагай ставяцца да спадчыны Гідройца, паланісты, тому что гэта все ж таки парыжская культура, асяродак, можна сказаць, незалежнай, альтэрнатыўнай, ці сапраўднай польскай культуры пасляваеннай, в эпоху ПРЛ. Ну, а палітыкі і геапалітыкі асабліва зважаюць на славутую дактрыну
УЛБ, там Украина, Литва, Беларусь, як бы, вот, якая в 90-е сталася нават афіцыйнай дактринай польскага МЗС. Я не паланіст і не геапалітык, больш за тое, геапалітыкаў я як бы шчыра не люблю, у чым адразу прызнаюся і паспрабую растлумачыць, чаму. Тым не менш, я разумею, чаму арганізатары прапанавалі прачытаць гэтую лекцыю ці вот як бы правесці гэтую размову менавіта мне. Ну, па-першае, таму што я атрымаў прэмію Гідройца, я думаю, гэта галоўна. У 2014 годзе за раман «Хвілінка. 3 гісторыі», вот як бы мне прысудзілі гэтую прэмію, я быў вельмі удзячны, усцешаны, рады. Вось, як бы другое, можа быць, не менш важнае, я асабіста сустракаўся з гідройцам па ягоным запрашэнні. У 99-м годзе я як бы месяц жыў у Парыжы і, патрапіўшы в Мазон Лафіт, як бы пад Парыж, мы мелі з ім кількагадзінную размову, вот, пра якую я яшчэ скажу. Ну і трэцяе, можа быць, як бы апраўданне ці самаапраўданне, гэта як і Ежы Гідройц, я таксама выступаў у якасці рэдактара. Я быў галоўным рэдактарам часопіса «Фрагменты» ў тыя часы, вось, і мы нават выдалі сумесны нумар з парыжскай культурай. Гэта быў 5-й нумар «Фрагментаў», і я ўжо не магу сказаць, які там нумар культуры. Вот, Ежы Гідройц спецыяльна падрыхтаваў як бы набор матэрыялаў, якія ён хацеў бы бачыць як бы па-беларуску для беларускага чытача. Гэта быў своеасаблівы такі як бы дайджест вот, всяго, ну, таго, што як бы за все гэтыя часы культура надрукавала. Ну і вот выйшаў такі дзіўны часопіс, які з аднаго боку быў фрагментамі, там, з другого боку быў культурай. Вот. Гэтыя тры рэчы, я думаю, вот, і спакусілі арганізатараў прапанаваць мне вот такую пачэсную місію. Ну і каб нейкім чынам яе рэалізаваць, я падрыхтаваў пэўныя тэзы, у межах якіх я вот як бы і спрабую далей разгарнуць як бы сваё гаваренне пра Гідройца. Зноў жа такі, калі мне будзе занадта сумна і самотна, вот як бы сядзець перад экранчыкам і не уяўляючы там, як бы хто гэта слухае і як на гэта рэагуюць, я буду пытацца што-небудзь у Дашы, ну і яна будзе спрабаваць як бы, не ведаю, падтрымаць гаворку, адказаць, задаць правакацыйныя пытанні, будзем глядзець. Ось, такім чынам, мае тэзы, вот, якія называюцца «Ежы Гідройц і беларускае мысленне». Ну, чаму «Ежы Гідройц і беларускае мысленне»? Таму што Ежы Гідройц не пісаў нічога. Вот. Ёсць вялікая спакуса, ну, вот так вот радыкалізаваць гэта і сказаць, што Ежы Гідройц, будучы рэдактарам і выдаючы там як бы тонны кніг, часопісаў, там як бы сам не напісаў ні радка, але гэта будзе ўсё ж такі неправда. Ён пісаў, хаця гэта былі і не мастацкія творы, там і не гістарычныя трактаты, ён пісаў лісты сваім аўтарам, і гэты корпус лістов Ежы Гідройца зараз паціху з'яўляецца, вот як в зборах твораў саміх аўтараў, як таго ж там Херлінг-Грудзінскага, альбо як бы вот як асобныя тамы ліставання Ежы Гідройца. Напрыканцы свайго жыцця ён як бы крышачку пачаў весці, ну, вот тое, што ён назваў калонкай галоўнага рэдактара ці калонкай рэдактара, но это былі досыць сціплыя такія нататкі. Ось, ну і пакінуў пасля сябе аўтабіяграфію на 4 рукі, вот, як бы, якую ён сам не пісаў, а надыктаваў, пісаў яе Кшыштаф Помян, ось, але, ну, як бы запісаўшы за Ежы Гідройцам вот все тое, што ён хацеў распавесці пра сваё жыццё, Помян ясна некалькі разоў
аўтарызаваў як бы гэты тэкст, Ежы Гідройц вычытываў, нешта выкрэсліваў, дадаваў. Потым, скажем, пасля Ежы Гідройца все гэта чыталі сябры і калегі Гідройца, скажем, тая ж Соф'я Херц, як бы, і іншыя, скажем, якія папраўлялі там, можа быць, некаторыя недакладнасці, нешта ўдакладнялі. Але все ж таки генеральна Ежы Гідройц як бы не пісьменнік. Дарэчы, тут крышачку такая заўвага на палёг. Для меня заўсёды была, скажем, заставалася пытанне, чаму стваральнікі прэміі, галоўнай літаратурнай прэміі Беларусі вырашылі все ж таки назваць яе імём Ежы Гідройца. Я думаю, яны просто стаміліся шукаць іншыя імёны. Да, такая крышечку подступная думка, тому что, вот як бы сама прэмія, яна як бы в выніку з аднаго боку размясцілася ў правільным месцы на такім, скажем, вот в гэтай Рэчы Паспалітай, як бы на польска-беларуска-украінская літоўскім памежжы. Але з іншага боку, вот як бы крышечку згубіла вот сваю літаратурную акрэсленасць. Але вернемся. Таким чынам, Ежы Гідройц і беларускае мысленне. Тэзы. Пра Ежы Гідройца я даведаўся досыць позна. На пачатку быў Міцкевіч, загадкавы, экстатычны, затанулы ў гісторыі. Потым Мілаш, далёкі і блізкі, інтэлектуальны, метафізічны, і в той же час хатні, свойскі, амаль тутэйшы. Потым у Варшаве в 94-м польская культура раскрылася для мяне далей, як клетка. Лесман, Віткацый, Герберт, Канвіцкі. Все раптам стала зразумелым і амаль сваім. Таму, калі в 99-м годзе я знайшоў сябе в Мазон Лафіт па яго запрашэнні, я не асабліва ўразіўся. Мы былі супольнікі, сябры і калегі. Я прывёз яму 3-й нумар фрагментаў, ён перадаў 100 скульптураў і крыху зашытаў гістарычных. Асобна, як каштоўнасць, паклаў на стол машынапіс пра беларускія карані дзядоў Міцкевіча, які прапанаваў надрукаваць у фрагментах, і, дарэчы, які мы так і не надрукавалі. І працягваючы размову, падышоў да галоўнай сваёй цікавасці. Што адбываецца ў Менску? Я памятаю, чаму я тады здзівіўся. Ён не сказаў «у вас у Менску», але не наважыўся сказаць «у нас». Як быццам толькі на момант завіс у нейкай прамежкавай няпэўнай прасторы, дзе наша і ваша раз-пораз мяняліся месцамі, супадалі і разыходзіліся, варагавалі і стукаліся ілбамі. Кундера назваў гэтую няпэўнасць сярэдняй Европай. Сёння спадар-рэдактар цікавіць мяне менавіта з гэтай перспектывы. Ягоныя заслугі для Польшчы вядомыя і не патрабуюць пераказу. Тое, што мы можам назваць менскай легендай, таксама. Дактрына Гідройца адпрацавала сваё ў 90-х і сёння мае статус паважанай і крыху архаічнай класікі, а не рэвалюцыйнага авангарда, як гэта было ў часы яе нараджэння. Архіў культуры вісіць у Сеціве. Сам Гідройц пакінуў кананічную аўтабіяграфію на 4 рукі, дзе, як я ўжо казаў, з дапамогай Кшыштафа Помена паставіў все націски і кропкі над «і». Сёння нам застаецца хіба што здуменне, таму што гэты чалавек быў датычны сваім юнацтвам не толькі часу і месца нараджэння новай Польшчы, ён памятаў Пілсудскага,
але таксама сэрца беларускага міту. Менск часоў БНР, Купала і Ластоўскі, Масоніус і Скірмут, Янка Здольнік і Мікіта Зносар. В той же час для сучаснага беларускага мыслення Гідройц і ягоны праект – гэта не толькі архіў і не толькі пяшчотны ўспамін пра мінулае. Праект Гідройца застаецца адным з самых важных пасланняў, актуальным і все яшчэ рэвалюцыйным. Чаму? Тут я паспрабую сфармуляваць 5 тэзаў, 3 з якіх можна назваць урокамі Гідройца, і две тэзы, давайте назовем гэта постскриптумам альбо каментаром. Такім чынам, 5 тэзаў. Першае. У часы тотального панавання геапалітыкі, это значыць пасля Другой сусветнай вайны, калі падзел свету здаваўся завершаным, а вектары сілаў накрэсленыя на стагоддзі, Гідройц абазначыў свой пункт апоры як культуру, а галоўную інстытуцыю назваў літаратурным інстытутам. Гэта важная тэза, і тут я папрашу, можа быць, рэакцыя альбо дапамогі ў Дашы, таму што я бачу, што пакуль ніякіх заўвагаў тут няма. Даша, што вы думаеце? Ці меня аднаго здзіўляе гэты выбар Гідройца? Уявіце сабе, сапраўды свет падзелены між супердзяржавамі, то есть свет камунізма, свет капіталізма, яны паціху разыходзяцца, нараджаецца саветалогія, якая атрымоўвае неверагодную колькасць грошай, то есть саветолагі, а все саветолагі на Захадзе былі москвацэнтрыстамі і кремлязнаўцамі, яны просто купаюцца ў грошах, то есть яны засноўваюць все магчымыя інстытуты. То есть здавалася, што больш лёгка далучыцца да гэтай плыні, тым больш сам Гідройц і нарадзіўся на гэтым памежжы, скажам, і ведаў расійскую мову, і падчас Першай сусветнай вайны іх выкінула туды в Расію, скажам, у выніку гэтай эміграцыі, бежанства славутага беларускага, яны потым вярталіся в Менск і туды далей на захад. Здавалася, выбор ясны, то есть далучыцца да мейнстріма і просто подключиться, як сёння сказали бы, да грантавых плыняў, і з гэтым кранікам безбедна існаваць до конца камунізму. Гідройц выбірае больш складаны і менш відавочны шлях. То есть ён засноўвае культуру як часопіс, і там, скажем, больш калі казаць ужо в плане біяграфіі, то ён там блукае. Спачатку яны хочуць застацца в Італіі, то есть па ягонай біяграфіі ён працуе в арміі Андерса, прычым працуе ідэолагам медыа, прапагандыстам, бы мы сказали. То есть ён спакушае палякаў набыць друкарню з тым, каб друкаваць кніжкі, і гэтыя кніжкі па акопах раздаваць, прычым кніжкі не абы-якія, кніжкі прыгожыя. То есть абсалютная авантура, і з гэтай друкарняй яны сядзяць в Італіі, войска Андерса, і вся гэтая плынь скатываецца в Лондон, яны думаюць, што рабіць раней і далей, і тут в выніку яны прадаюць гэтую друкарню і купляюць руіны пад Парижам. Мазон Лафіт, в той момант, калі я туды прыехаў, гэта была прыўкрасная вілла, там дагледжаная, с агароджай, со всякімі мансардамі і со всем магчымым.
То есть тады гэта былі татальныя руіны. Вот я спецыяльна в архіве культуры там перачытаў успаміны, вот яны спецыяльна набылі руіны, вот, ну, вот з тым, каб стратэгічна абаснавацца, як бы знайсці гэты ресурс, знайсці сваё месца. Да? І пачынаюць выдаваць культуру і выдаваць кніжкі. Самі, без грошай, без фінансаў, без аўтараў. Каб крышачку, яшчэ по французскаму заканадаўству у іх няма выдавецкай ліцэнзіі. Ну, вот як шмат цяпер як бы ў беларускім кантэксце. І яны, каб пазбегнуць як бы вот гэта, і толькі кнігарні маюць права выдаваць кнігі без ліцэнзіі. І яны адкрываюць, ну, скажем так, фіктыўную ці нефіктыўную рэальную кнігарню. З тым, каб вот все гэта выдаваць. Вот з вашай перспектывы, чаму быў выбар менавіта культуры, а не там як бы палітыкі, не геапалітыкі, не ідэалогіі, скажем, не медыяў? Чаму Гідройц не заснаваў там як бы газету там ці палітычны часопіс? Толькі з-за сваёй любові да літаратуры, ці можа быць тут нейкая такая, скажем, стратэгічная хітрасць як бы ва ўсім гэтым знаходзілася? Ведаеце, мне вельмі складана адказаць на гэтае пытанне, чаму менавіта ў літаратуру у другой частцы свайго жыцця вырашыў Ежы Гідройц пайсці, звязаць сваё жыццё, але наколькі я чытала біяграфію, то мне яна падалася вельмі цікавай з пункту гледжання таго, што ён працаваў на розных працах, на розных пасадах, пры тым, што сам вывучаў права і гісторыю ў Варшаўскім універсітэце, пасля працаваў рэферэнтам, працаваў у нейкіх эканамічных структурах. Можа быць, ён проста паспрабаваў шмат чаго, у тым ліку і газетна, і палітычна, і гэта ўсё яму не вельмі спадабалася. І штосьці, што як бы было яму па душы, гэта была літаратура ў выглядзе выдавецтва, і таму ён на гэтым спыніўся, гэта зрабіў і працягваў займацца на працягу ўсяго жыцця. Можа быць, так. Ваша версія, што ён проста ўжо пражыў все астатняе, то есть вычарпаў все астатнія ресурсы, і вот яму засталося, можна быць, самае прыемнае ці самае псіхадэлічнае, што вот на той момант магло быць, гэта літаратура. Я магу далучыцца да гэтага, это сапраўды так, таму што, вот уявіце сабе, то есть ён браў удзел, зусім там як бы гімназістам вот в гэтай савецка-польскай вайне, бальшавіцка-польскай, да, потым удзельнічаў, хацеў бараніць перад Пірсудскім в 26-м годзе падчас Славутага замаха, то есть ён сапраўды пад канец 30-х гадоў нават планаваў як бы удзельнічаць у палітыкі. Вот тут вот нешта здараецца, і ён радыкальна мяняе, скажем, сваю, філосафы бы назвалі гэта зменай анталогіі і светагляду. І вот тут вот, скажем, я як бы прапаную сваё тлумачэнне, за што я не люблю як бы геапалітыкаў і геапалітыку. І чаму мне здаецца, як бы Гідройц памяняў гэтую сваю анталогію з геапалітычнай на, скажем так, культурную, таму што это сапраўды дзве розныя карціны свету і дзве розныя анталогіі. То есть з аднаго боку карціна свету, у якой апошняя рэальнасць – гэта рэальнасць улады, гэта значыць злобных і няўмольных сілаў, якія прагнуць кантроля і панавання. І тады все астатнія ўзроўні – культура, традыцыя, нават эканоміка, асабістыя жыцці – гэта толькі рэсурсы і элементы гэтай гульні. І тады як бы гаданне на гэтым пасьянсе называецца геапалітыка, а ўменне быць заўсёды ў тонусе рэалізмам. І вот як бы ад гэтага ён адмовіўся. Я са сваёй як бы крышачку такой будысцкай перспектывы сказаў бы, што
насамрэч все гэта становіцца рэальнасцю толькі ў той ступені, у якой гэтая карцінка праходзіць праз нашу свядомасць, заваёўвае ў ёй месца. І без таго, каб пераканаць всіх астатніх, што апошняя рэальнасць менавіта такая, яны застаюцца вязнямі сваёй субкультуры. І ў гэтым сэнсе, ну і, дарэчы, беларускае грамадства, здаецца, найменш падатнае спакусе геапалітыкі і найменш гатовае прыняць гэта за апошнюю рэальнасць, і зусім не дзеля таго, што мы не ведаем, што такое ўлада, там, панаванне, дамінацыя, прыгнёт, а наадварот, таму што мы вельмі добра ведаем, як гэта працуе. Да? То есть, беларускай рэальнасці ўлада была заўсёды чужой. І, ну, в пэўным сэнсе, беларускае мысленне заўсёды ставіла пытанне пра эфектыўныя спосабы супраціву і эфектыўныя выклікі гэтай улады. То есть улада, ну, яна не простая, яна падступная, яна всмоктвае все, ну, спробы супраціву, асабліва в другой палове 20-го стагоддзя. І в гэтым сэнсе выбар Ежы Гідройца, выбар культуры, літаратуры, літаратурны інстытут ён засноўвае, да, скажем, зашыты гістарычныя веды, гэта выбар альтэрнатыўнай анталогіі. То есть гэта выбар, ну, той рэальнасці, в якой улада просто не мае гэтых сваіх нітачак, за якія яна торгае. То есть в якой правілы гульні, ну, абсолютно іншыя. І это, мне здаецца, першы і важны урок, скажем, Ежы Гідройца для беларускага мыслення і, ну, в пэўным сэнсе, беларускай культуры супраціву. Таму што мы адчуваем сябе ўвесь час у аблозе чужой улады альбо нават чужых уладаў. І думаем, якім чынам, ну, не проста выжыць, а тварыць, то есть тварыць і пашыраць сваю рэальнасць, альтэрнатыўную рэальнасць. Так ніколі мы не створым сваю рэальнасць, займаючыся палітэкспертызай і гадаючы, што ўлада зробіць заўтра, а што зробіць паслязаўтра, а ці мы выйгралі, а ці мы прайгралі, і, ну, і гэтак далей. Да? То есть, пытанне не ў тым, хто выйграў і хто прайграў, а в якую гульню хто гуляе. І гульню, якую распачаў Ежы Гідройц у Парыжы, в Мезон Лафіт, гэта была ягоная гульня, в якой ён адназначна выйграў. Даша, у вас заўвага ці пытанне, я бачу, калі ласка. Так, я подумала, што, можа быць, зараз будзе дарэчна агучыць пытанне, якое нам задаў глядач з Ютуба. Як бачыў Ежы Гідройц будучыню Беларусі, можа быць, з гэтай перспектывы, пра якую вы толькі што расказвалі, і ці казаў ён, можа быць, вам у размовах пра будучыню Беларусі? Ну, скажем, мне ён не казаў нічога пра будучыню. Я думаю, што ён нікому не казаў пра будучыню, таму што ён быў дастаткова іранічны і самаіранічны, і вельмі цэніў іронію. І любіў віскі, і паліў цыгареты там, ну, то есть, я тады яшчэ таксама паліў. І мы, можа быць, размаўлялі пра цяпершчыну, а не пра будучыню. Але пра будучыню Беларусі мы таксама, ну, вернемся, таму што это пытанне важнае, то есть, але крышачку на наступным этапе. То есть ён выбраў іншую анталогію, ён выбраў сваю гульню, ён выбраў гульню культуры. І калі я думаю, ну, скажем, пра беларускія паралелі з гэтым, да? То есть мне адразу прыгадваюцца 90-е, канец нават, самы канец 80-х, пачатак 90-х, і праект віленскай нашай Нівы Сергея Дубаўца. То есть калі хто в беларускай культурнай прасторы і мае права быць спадаром рэдактарам з вялікай літары і, ну, скажем,
ён, ну, і падобны ў чымсьці да гідройца, хаця Дубавец піша кніжкі і зусім як бы неблагія ў адрозненні ад таго редактора. Ну вот як бы это я до того, что вот як бы тое, что рабіў гідройц, гэта не просто, ну вот такі асабісты індывідуальны выбор, а гэта пэўная парадыгма і пэўная этычная пазіцыя, якая, ну вот як бы паўстае з самой рэальнасці, вот як бы гэтай сярэднееўрапейскай, я бы сказал. Ну, але гэта была толькі першая тэза, то есть як бы без геапалітыкі культура як радыкальны выклік і культура і літаратура і, можа быць, нават паэзія як альтэрнатыва. Да? Але в такім, скажем, анталагічным сэнсе, як бы не просто як гульня ў словы, да? А вот як свая гульня. Другі пункт. В культуры Ежы Гідройц зрабіў я еще як бы хочу обозначить вот як бы после этого первого пункта парадоксальность этих кроков Гідройца, да? То есть это не так, что он, ну вот, закрылся в вежу в слоновой костке, там як бы цураўся палітычнага, не. Ён як бы, ну, вот заставаўся, ну, вельмі чуйным и уважлівым там до всех этих палітычных канатацый. Больш за тое, Мілаш на яго сварыўся і ругаўся, як бы, што пэўны момант, там, вайшоўшы ў пэўны, ну, скажем, там, кангрэс еўрапейскай культуры, аказалася, што Гідройц, ну, так бы мовіць, взяў грошы ад ЦРУ, там, ці, вот, як бы, ЦРУ патаемна пачало фінансаваць альтэрнатыўную культуру. Ну, вот, глядзіце, гэта ЦРУ пачало фінансаваць культуру, а не культура прыбегла там, скажем, ну вот до кагосьці, вот, просить, ну вот, скажем, ну не ведаю, там ресурсов, вот, каб паслужыць палітычнаму проекту. Вось, то есть нават спецслужбы зразумелі важнасць як бы вот гэтай альтэрнатыўнай анталогіі, і гэта парадокс, што палітык, гісторык, праўнік засноўвае літаратурны, ці там, скажем, культурны часопіс і працуе в сфере літаратуры, хотя, скажем, разумее всю палітычнасць як бы вот гэтага свайго выбора. Да? Другая теза. В культуры и в литературе Ежи Гідройц зрабіў ставку на гениев, на самых свободных и норовистых, самых далеких от массового уявления, самых непослухмяных, на свободную и складаную думку. Ну и тут, конечно, як бы можно пригадать, скажем, ну, двух персонажей. Это Мілаша и Гамбровича. И один и другие, ну, скажем, и один и другие, ну, вельмі непростые в коммуникации. Ну, а вы памятаете, что Мілаш утек с ПРЛ, с Народной Польши, будучи дипломатом на службе ПРЛ, да, то есть як бы и Мілаш Гідройц яго хаваў там як бы под Парижем, вот, причем утек у тотально левый прокоммунистичный Париж и Францию, вот, як бы, и в выніку стаўся, ну, таким выгнанцем во всех контекстах, потому что он не мог стать своим у Франции, бо для французов, французских интеллектуалов он был таким правым, як бы капиталистичным занадто, и он не мог стать своим, ну, например, для реальной правой польской лондонской оппозиции. Той же Сергей Пісецкі яго вельмі не любіў, і так і прыгадываў яму весь час вот ягонае ПРЛевскае дыпламацтва, тому что ён быў занадта правы, бо ўцёк як бы з ПРЛ. Вот, і в выніку Мілаш плюецца як бы і з'язджае раззлаваны ў Злучаныя Штаты Амерыкі, дзе яму прапанавалі прафесарства в амерыканскім універсітэце, і гэта для яго такі будыйскі ашрам. Ну, а Гамбрович ввогуле в Латинскую Америку там як бы і сядзіць, і Гідройц яго весь час выцягвае, ну, скажем, ну, як бы і
ягоныя лісты, вот умоўна кажучы, гэта лісты з геніямі. Ну, это толькі літаратары, а былі яшчэ там і палітычныя публіцысты, і мысляры, быў Юліуш Мірашэўскі, які па сутнасці, ну, скажем, як бы быў і стваральнікам вот гэтай новай дактрыны УЛБ, там як бы вот самой ідэі, пад якой Гідройц толькі падпісаўся. А вось, то есть у самой культуре Гідройц робіць стаўку на геніяў, на непаслухмяных, непричесаных, ну, як мы бы сёння сказалі, на артхаус. Гэта ясна. З іншага боку, калі мы пачынаем чытаць як бы культуру, то мы, каб знайсці там таго ж Мілаша альбо Гамбуровіча, як бы, ну, перагортваем там старонкі, тамы, як бы гады. То есть гэта все ж таки редкія птушкі. Геніі гэта вельмі редкая рэч. Культура в асноўнай сваёй масе запоўнена, ну, вот як бы абсолютно шараговымі, звычайнымі допісамі, да? То есть запоўнена, ну, як мы бы сказали сёння, такими антропалагічнымі каментарамі як бы да тагачаснай рэчаіснасці, якія самацёкам дасылаліся як бы з самых розных куточкаў. І гэта другі парадокс, што пры тым, што ён робіць стаўку на геніяў, але ён зусім не пагарджае, ну, вот тым, што мы б назвалі там масавай літаратурай, масавым чытачом, то есть ён не элітарны, які там як бы вот глядзіць зверху на гэтых вышымаечнікаў, якія там як бы вот меня не разумеюць, да? А вот, Даша, у вас таксама каментар, што там? Так, у мяне невялікі каментар. Якраз у нас на Фейсбуку ёсць пытанне, якое звязана з тэмай, якую вы абмяркоўваеце. Можа быць, проста вы глыбей яшчэ пра гэта расказалі. Можна некалькі слоў для маладога пакалення пра культуру і каго там друкавалі? Ну, вось вы якраз пачалі, каго там друкавалі і каго не друкавалі. То есть вот тым-то і цікава, што як бы пры тым, што ну вот як бы нібыта Гідройц вот такі як бы зусім, ну, скажем, свабодны і непрычасаны, і вот як бы камунікуе і угаворывае, Боже, ён гадамі там угаворывае Мілаша, не кідаць там, не разрываць там штосьці пісаць, дасылаць кніжкі. Ось. Прытым ён абсалютна нармальна друкуе. Вот нават не, ну, я не хотел бы называть гэта шараговымі тэкстамі, тому что гэта не ідэалагічная журналістыка. Гэта не вот тое, вот, чым напоўнены сучасныя медыі, там, як бы, і вот, каб хутенька там выклікаць нейкую рэакцыю, каб тебе расславаць ці, наадварот, пацешыць, але каб ты зрэагаваў. Людзі просто апавядаюць пра сваё жыццё. Да? То есть у пэўным сэнсе, ну, зноў-такі працягваючы як бы беларускія аналагі, вот, як бы в гісторыі нашай Нівы, зноў жа такі, ёсць там дубаўцоўскі перыяд віленскі, і ёсць менскі перыяд, вот, калі галоўным рэдактарам стаў Андрэй Данько, і наша Ніва радыкальна як бы памяняла, скажем, свой кірунак, з такого тотального творчага акта яна стала народнай газетай. И что цікаво, и в одной версии, и в другой, ну вот газета была паспяховай, то есть она паспяхова при двух редакторах реализовала гэтыя две розныя парадыгмы. Так вот, культура парижская, это одночасова и одна наша Ніва, и другая наша Ніва. То есть с одного боку гэта в асноўнай сваёй масе такая, ну, просто інфармацыя пра тое, як людзі жывуць там на розных кантынентах, іх дасылаюць, але пры гэтым вот пасярод гэтай плыні раптам і важныя дыскусіі, і глыбокія тэксты, і нават такія рэчы, як ужо там досыць позна там Мілаш друкуе некралог Жаны Эрш, славутай швейцарскай філасофкі, да, як бы, не ведаю, Даша, ці вы яе кніжку «Філасофскае здумленне» бачылі? Не?
яна была выдадзеная па-беларуску напрыканцы 90-х, якраз намі там выдавецтва Еўрафорум, і я сам яе знайшоў в нацыянальнай бібліятэкі досыць выпадкова, да, і меня здзівіла, такая, скажем, фантастычная глыбіня і лёгкасць адначасова. То есть, гэта кніжка гісторыя філасофіі, але яна напісана была па-французску так, як пішуць сапраўдны філосаф, які можа ў 3 словах расказаць, у чым сутнасць там Канта, Гегеля там ці Гайдегера. То есть, і я тады просто здзівіўся, і мы подсунули гэтую кніжку под пераклад в гэтую соросаўскую праграму, пераклалі, выдалі, а потым аказалася, што Жанна Эрш, па-першае, яна з паходжання, то есть бацькі яе тутэйшыя, літоўска-беларускія габрэі, па-другое, яна сяброўка і каханка Мілаша, і яна вельмі дапамагла яму, ягоную там парыжскую, это там целая асобная гісторыя, якая апісаная уже в біяграфіях Мілаша. І это таксама друкуе культура. То есть, вяртаючыся до гэтага, што праект культуры, гідройцаўскі праект, гэта праект не геапалітычны і не паліталагічны, і в той же час не праект журналісткі. То есть, у яго ніколі не было спакусы забомбіць просто такую правільную ідэалагічную, то есть поставить себя на службу. То есть, гэта праект, можа быць, пачатку 20-го стагоддзя, як была наша Ніва. Да? То есть, гэта праект антрапалагічны, праект індывідуалістычны, і в гэтым сэнсе, такі абсалютна рэвалюцыйны. І на той час, і на наш час таксама, таму што, на жаль, у меня няма добрых словаў на сёння пра нашыя і не нашыя медыі. Нягледзячы на тое, што частка з іх, наша частка гераічная, сапраўды гераічная, але сам фармат, в які яны нас заганяюць, на жаль, гэта такая, скажем, карціна свету, такая дамавіна. Это асобная тэма. Это другі парадокс гідройца, што геній і в той же час штодзённасць такая, скажем, правильно. Трэці парадокс. Гідройц ніколі не трымаў жорсткай ідэалагічнай пазіцыі, не быў лібералам альбо кансерватарам, нацыяналістам альбо касмапалітам. Але пры гэтым і не быў апартуністам, гатовым задзьмуць у любую дудку, абы спрацавала. І тут зноў жа такі, даже я вас папрашу рэакцыі, калі ён не быў ні лібералам, ні кансерватарам, ні левым, ні правым, а пры гэтым ён выдатна ўсведамляў палітычнасць свайго праекта, то есть палітычныя імплікацыі культуры, то як мы можам назваць ягоную пазіцыю? Як бы вы, якія версіі прапанавалі? Ведаеце, таксама складанае пытанне такое. З аднаго боку, мне падаецца, гэта добра, калі чалавек можа прыслухацца да нейкіх лепшых частак кожнай плыні, будь то палітычная, нейкая ідэалагічная плынь, але не браць на веру і не браць за аснову ніводную з іх. З іншага боку, знойдуцца крытыкі, якія скажуць, што, можа быць, чалавек зусім не вызначыўся па жыцці і што гэта кепска. Я не знаю, чалавек-кампрамісар, ёсць такое слово. Это цікава, таму што гэта сапраўды парадаксальна. То есть все адчувалі, што ў яго ёсць вельмі ясная пазіцыя, то есть ён займаў нейкія мейсы в гэтай прасторы, якая яна?
Ён не ліберал і не кансерватор. То есть насамрэч ідэалагічных пазіцый вот в эпоху мадэрнасці не так-то много, да? То есть потому что модерность всех вызволяет, это вот такая плынь часу, якая всех нас нясе, и ты альбо спрабуешь быть наперадзе, вот в авангарде, то есть как бы и прыспешиваешь, да, это вызволение, альбо спрабуешь крыху, ну, затрымать все и кажешь, что, ну, вот не так хутка. Я разумею, что все врэшце как бы распустится в этом ничто буддийским, да, але, ну, вот хотя бы как некие формы там с минулого заставались. Это вот консерваторы там, и либералы там, вот, как бы, ну, социалисты недзе посередине, они хочуць як бы вот выбудаваць гэты бастыон в цяпершчыне, але бастыон такого ўжо вызваленого чалавецтва. Так вот, я бы назвал позицию Гідройца позицией сярэднееўрапейца. Что это значит? Ён займаў іранічную позицию да всех гэтых падзелаў. По-іншаму можно было бы назвать ягоную, ну, позицией тутэйшасці. То есть как бы тутэйшасць, ну, в таким метафизичном сенсе. Тутэйшасць як, ну, пэўная уважлівае сузіранне як бы вот гэтай гульні апозіцыі, як бы, то есть цельнасці всяго, вот як яно, скажем, ну, вот знаходзіцца. Зноў жа такі, калі ну, рызыкоўную аналогію прыгадваць з нейкіх беларускіх рэаліяў, можа быць, апошняга часу, потому что мы доўгі час, ну, вот, утрымоўваліся па-за нейкімі, ну, вот такімі ідэалагічнымі сутыкненнямі, але вот як бы якраз пэнаўская гісторыя там з Павлам Северинцем, гэтае сутыкненне прагрэсіўных, як бы, умоўна кажучы, інтэлектуалаў і кансерватыўных, гэта, ну, вот такі вельмі паказальны прыклад. Так вот, Гідройц не на адным і не на другім баку. Ён як бы той, хто іранічна каментуе вот як бы всю гэтую сітуацыю, ну і пры гэтым там дзе-небудзь у падрадковных заўвагах у чаце дадае, что, ну, не хвалюйтесь, вы все одно будете сидеть в одной камере, да, як бы врэшце там праз пару год, і вот як сярэднееўрапейца, як бы, і як тутэйшы будзе абсолютно правы, да, что все одно мы потрапляем як бы, ну, вот в одну камеру, да? А вось, і зноў жа такі гэта другі парадокс, што ён не займае ідэалагічную пазіцыю, але пры гэтым, ну, вот як бы трымае цельнасць сітуацыі, не дазваляе гэтай сітуацыі, я бы так сказаў нават, не дазваляе, каб адзін бок канчаткова перамог. Таму што вот прыгажосць як бы вот всёй гэтай мадэрнай канфігурацыі, яна якраз і палягае на тым, што ніхто до конца не перамагае. Зрэшты, гэта пра гэта і Абдзіраловіч пісаў у адвечным шляхам, што гэта вот заходняя парадыгма, што нібыта нам здаецца, што вот ужо як бы прагрэс всех задушыў, да, а нет, як бы вот штосьці здараецца, і там як бы кансерватыўная рэакцыя як бы б'е, ведаю, там па вушах там ці па чымсьці, да. Толькі кансерватары думаюць, што вот яны ўжо як бы вот запанавалі над сітуацыяй, як сітуацыя зноў мяняецца. Вот. Гэта трэці парадокс гідройцаўскі, да, што ён быў тутэйшым чалавекам сярэдняй Европы, іраністам, і быў адначасова псім. То есть ён, тут мало сказаць, што ён не быў лібералам альбо кансерватарам, нацыяналістам альбо касмапалітам. Ён і быў адначасова псім, да? То есть ён быў і лібералам, і кансерватарам, і нацыяналістам, і касмапалітам. Вось. Але вот быў верны сабе і быў верны вот гэтай прасторе. Вот это вот урок Гідройца, скажем, мне здаецца вельмі важным. Ну і яшчэ два каментары да гэтых трох пазіцый. Першы каментар, што адбылося з Гідройцам і з культурай, калі
мы перамаглі, калі в 89-м годзе круглы стол, там як бы вот ПРЛ абрынаецца, скажем, ну і солідарнасць трыумфальна ідзе наперад, коммунизм рухнул, и вот, як бы, скажем, все, можно триумфовать и святковать. Якая реакция на все это? Ніякой. То есть он, працягвае выдавать и друковать свой часопіс, культуру, в ситуации, когда все остальные побегли на выперадкі, ну, предъявлять свои заслуги и атрымоўваць бонусы, ну, вот за свой героизм, да? И сапраўды, ну, героизм сапраўдны, там, и змаганне сапраўднае, и люди становились там премьер-министрами, там, галоўнымі редакторами богатых и уплывовых там медыяў, то есть, як бы, былые там диссиденты, не ведаю, там, с министрами культуры и адукации, узначальвалі палітычныя партии. Ежы Гідройц адмаўляў, як бы, все, что ему прапаноўвалі, и ў тым ліку і ўзнагароды польскія, да, то есть он, здаецца, адмовіўся ад вышэйшай узнагароды польскай, ужо як бы новай дзяржавы, працягваючы выдаваць культуру. Што цікава, гэтая культура ўжо мала каму была, ну, вот, як бы, важная і цікава. Вот это вот, ну, по скрипту, да, што ён трымаўся свайго, нават тады, калі ён разумеў, што, ну, вот, ягоная місія выкананая і ягоны час прамінуў, да, то есть можна было, по ідэі, закрыць, як бы, праект, ну, в 91-м годзе, калі все было ясна, і не мучыцца ўжо, і распачаць штосьці іншае. То есть ён до конца трымаўся свайго. І другая, як бы, рэч, гэта тое, што ён закрыў праект разам са сваёй смерцю. То есть ён не дазволіў, ну, не ведаю, там, не то, што не дазволіў, да, адмовіў у пераемнасці. То есть вот той асяродак, які паціху дажываў Мезон Лафіт і які паміраў адзін за адным, вот ён і быў, ну, вот, як бы, тым важным, тым творчым асяродкам, ну, са знікненнем якога пераставаў мець сэнс, як бы, сам праект, само выданне, да? Вот, як бы, гэта важна, мне здаецца. Даша, ваше пытанне ззаді, ці, скажем, вот я падышоў да конца тезаў, але не до конца ясна расповеды, не до конца расповеду. Что еще важного вот мы пропустили, и, как вы думаете, про что можно было бы, на что можно было бы звернуть увагу? То есть, ну, отвага трымаць свой проект и свою позицию, калі все побегли на выперадкі, и мужность поставить кропку, не доўжыць старые формы после своей смерти. Тут я бы вот сказал, что по-своему вельми подобной ситуации оказался, как бы, Олесь Разанов. Потому что я памятаю, в 80-х это, ну, поздние советские белорусские часы, але это эпоха славы и триумфа Разанова, да? А вот, как бы, культура, якая нібыта перамагае і якая вот разливается в ширки, то есть у 90-е Разанова забывают. Не забывают, конечно, он символично там ушанаваны, и про его пишут диссертацию, и памятаюць, але ён ужо не разглядаецца як штосьці жывое і актуальнае, з ім перастаюць размаўляць. Вот штосьці падобнае было з Гідройцам, з ім перасталі размаўляць, як бы, і перасталі яго слухаць. То есть да яго ставіліся хутчэй як да помніка, як бы, самому сабе. І вот калі я прыехаў в Мезон Лафіт, гэта канец 90-х, то есть гэта было самая, ну, самый пик, самая сярэдзіна. То есть в Варшаве, в Польше все новые герои, все темы іншыя, да? То есть, ну, про что там культура можно написать? Это як, скажем, ну, добро. Что вы думаете?
У нас, напэўна, больш няма пытанняў з соцсетак, з Фейсбука ці з Ютуба, хаця ёсць некаторыя прывітанні, напрыклад, ад Андрэя Хадановіча і ад Наталкі і Богдана Харытанюк. Вось, і Во. Марыя Бадзей кажа вам дзякуй за лекцыю. А яшчэ у нас была такая думка, калі вы разважалі пра тое, як можна назваць Ежыгідройца, улічваючы вось яго такую звыш над пазіцыю над усімі плынямі палітычнымі і ідэалагічнымі. Тут прапануюць яго назваць дэмакратам. Хаця мне падаецца, дэмакрат гэта таксама, калі ты належыш да дэмакратычнай плыні і нейкімі прынцыпамі карыстаешся. Ці не думаеце вы, што вось да такога стану рэчаў, пра які вы казалі вось напрыканцы, у што ператварылася культура, як сталі ставіцца да гідройца, паўплывала менавіта тое, што ён як бы быў з усімі, але і ні з кім па сутнасці, што вось ён неяк сабе, у плынях звычайна ёсць пераемнікі нейкія, да? Часта там вось прыходзяць там калектыў, у плынь, а калі вось ён быў такі пан над гэтым усім, можа быць, таму так атрымалася. Як вы лічыце? Гэта таксама уплывае, таму што калі б ён ясна заняў ясную ідэалагічную пазіцыю ці жорсткую ідэалагічную пазіцыю, ён быў проста бы больш visible такі, скажем. А тут нібыта ёсць, але як такі прывід крышачку. Але мне здаецца, тут зноў жа такі важнае разуменне, ведаеце, звязаная з часам самога чалавечага жыцця, і з тым, як розныя пакаленні і розныя эпохі уваходзяць там у гэтую цяпершчыну, і што адбываецца. То есть кожнае новае пакаленне уваходзіць у жыццё з такім разуменнем, што перад намі нікога няма. Мы першыя спрабуем знайсці словы для апісання свайго досведа і для каб сказаць самае важнае, пра што гэтыя старыя засранцы так і не сказалі, да? І гэта абсалютна натуральна. То есть я сам быў такім ідыётам, я памятаю, што сябе там на пачатку 90-х, калі ты там ходзіш, зараз я прыгадываю, божа, там размаўляў і сустракаўся з Мілашам, з гідройцам. Я ўжо не кажу там пра важных, там сидзеў у Андрэя Струмілы, там у ягоным сядзібе, гэтай самай, мы там гаварылі увесь вечар, да? І гэта не ўспрымаецца як штосьці такое важнае, і нават тое, што яны табе казалі, ты пачынаеш прыгадваць і разумець толькі тады, калі ты становішся в іх узросце, да? Таму і на гэта можна злавацца, да? То есть наступныя пакаленні, там, скажем, 40-гадовыя могуць злавацца на тое, што там 20-30-гадовая моладзь зусім іх не бачыць, да? І не цэніць, і не паважае, да? Але такая зласлівасць – гэта абсалютна контрпрадуктыўнае пачуццё. То есть тое, што рабіў Ежыгідройц, гэта дадумываў до конца все свае думкі і сваю парадыгму даводзіў там до конца. То есть ён рабіў малыя рэчы, але такія, скажем, важныя. Не ведаю, там падтрымоўваў беластоцкіх беларусаў, там ці подписывал белорусскую декларацию свободы, там, дробные речи. Там наверсе, где ходили там самые президенты и, не ведаю, там, сябры Сойму польского, и он уже был не сярод іх, он был, не ведаю, сярод ценяў там. И другі важны проект, які ён реалізаваў напрыканцы жыцця, гэта ён упарадкаваў архіў. І зараз я бы нават, скажем,
гэты самы культура Париж.com, ну, это легко знайсці, яна адзіная такая, вот, як бы цэлы сайт, дзе ёсць все кніжкі, все выданні, там 600 там з нечым, все гэта алічбоўваецца, і там можна блукаць як в борхесаўскім лабірынце, і там можна хавацца ад як бы жахаў і вот ад вот такого коміксавай эстэтыкі сучаснасці в гэтых як бы ледзьве бачных старонках. А вот аркуша цікавіць, чаму ЦРУ падтрымала Гідройца. Вот, ну, это, напэўна, Алесь хоча роман напісаць, это был бы прыгожы роман. Ну, насамрэч, там гісторыя больш весёлая, гісторыя з гэтым, я можу назваць зараз зблытаю, ну, славуты кангрэс в абарону культуры, на які забіраліся еўрапейскія там вот все творцы, пісьменнікі, такі кангрэс антытаталітарны, які вельмі прашумеў, прагучаў там як бы в тагачаснай Европе. Ну і, умоўна кажучы, у гэтага кангрэса заўсёды была магчымасць зняць лепшыя залі, там, скажем, ну вот як бы выдаць кніжкі, там сабраць всех, аплаціць дарогу, ну і адкуль такая магчымасць. І толькі потым ужо значна пазней высветлілася, калі там гэтыя файлы рассекрэцілі, што ну вот гэта пастаралася як бы CIA амерыканская. Ну і дзякаваць Богу, што яны сэнсоўна патрацілі грошы амерыканскіх падаткаплацельшчыкаў. Я думаю, што вот тут такая пазіцыя. Так вот, як бы вот гэта архіў культура Париж.com, гэта вот тое, што ну вот застаецца, і гэта з аднаго боку такое акно в мінулае, і ну вот як бы такая Атлантыда, такі можа быць паратунак, вот мы можам знайсці там гэтыя сільветкі, да, як бы карткі, на якіх галасы даўна памерлых як бы гучаць, да, як бы, і я страшна люблю блукаць вот па такіх рэчах. В 20 год гэтага не разумееш, да? То есть 20 год, ну, галоўнае наперадзе. В 30 чалавек угрызаецца в рэальнасць, і яму здаецца, што той плацдармік, які ён адваяваў, як бы ці адгрыз сярод бытнага, гэта вот ягоны і назаўсёды. В 40 ужо пачынаюцца як бы першыя знакі разумення, ну, а далей вот як бы яшчэ цікавей, да? Так што, ну, вот Гідройц просто адышоў у плыні часу, як бы, і ён конгеніальны і свайму часу, і ён не спрабаваў чапляцца за новую эпоху, у якой яму месца не было. Ён застаўся, як бы, вот, як Акудовіч любіць казаць, што ён нарадзіўся і памёр у 90-х, хаця ён як бы жывы, і жадаем яму, ну, вот, здароўя і ну і всяго самага яшчэ напісаць там і выдаць 2-3 кніжкі як мінімум. Вось. Але вот ягоная эпоха 90-х, так і Гідройц, вот ён як бы там застаўся. Вось. Можа быць яшчэ нейкія пытанні ці каментары, так? Так, ёсць каментар ад Паліны Сцепаненкі. Дзякуй, Ігар, вельмі цікава, як у іншыя часы вярнулася, цяпер рэдка пачуеш развагі ў гэтым стылі. Это такі неясна, ці то камплімент, як бы, ці то наадварот, як бы намёк на тое, што ты ж такі самы архаічны, як Гідройц, і ты таксама недзе са сваім стылем, вот такі выкапень, вот адтуль не... Я думаю, што гэта хутчэй камплімент. Проста Паліна, напэўна, мела на ўвазе стыль такі больш філасофскі падыход, чым там гістарычна аўтабіяграфічны. Вось, і яшчэ, ну, мне здаецца, што мы, ў прынцыпе, што вы, ў прынцыпе, адказалі на пытанне. Аліна Свірыдовіч пытаецца, ці з ім, з Гідройцам, ці з Гідройцам перасталі размаўляць, ці ён перастае размаўляць? Ну, скажем, вот глядзіце, ён все жыццё вёў ліставанне, ну, з важнымі для сябе людзьмі, ну, умоўна кажучы, з геніямі, якія пачынаюць знікаць і вот як бы прападаць.
Вось. Пры гэтым, ну, да яго, ягоны Мезон Лафіт, вот гэты дамочак, дзе можна было спыніцца і пажыць, таму што яны не проста, ну, па сутнасці, выбудавалі там офіс, склад, як бы, редакцыю, там наверсе былі як бы гэтыя сыпяльні, як бы пакойчыкі для спання. Яны потым набылі як бы побач дамочак спецыяльна для гасцёў, там, якія маглі прыехаць і працаваць. І мяне в ежегідройца і парыжскую культуру ввёў Томаш Негодзіш, першы дырэктар польскага інстытута, які прыехаў у Менск напрыканцы зноў жа такі 90-х, і тут абавязкова трэба з удзячнасцю яго прыгадаць, таму што і гэтая паездка, дзякуючы вот ягонай пратэкцыі. Но сам Томаш як бы уцёк з ПРЛ недзе в 80-е, просто уцёк, там паехаў в Бельгію вучыцца як бы праву, і з Бельгіі, ну, спісаўшыся з гідройцам, і гідройц як бы запрасіў яго, зусім маладога чалавека, не літаратара і не генія, да, як бы, ну, вот просто як бы пажыць, паразмаўляць, як бы, то есть я бы сказал, что вот такой важной рысой гідройца это не просто тусовочность, да, как бы такая и реагаванне на важных людей, а гэта вот пэўны аристократизм размовы, да, калі вот як бы істотная размова, яна мае сэнс як бы сама по сабе. І Томаш Негодзіш паехаў у Париж пазнаёміцца, застаўся там, як бы крышачку пажыў у гэтых дамочках, патусаваўся, і, адпаведна, ну, вот, скажем, вярнуўся ўжо в Брюссель, скончыў свае студыі, стаў прафесарам в тамтэйшым універсітэце, як бы выкладаў па-французску, ну, і тут канец 80-х, конец ПРЛ и Советского Союза, конец коммунизму, ён вяртаецца в Польшу и добирается врэшце до Менска. Ну, а Менск бурлить, и тут фрагменты, да, и мы сябруем. И вот оказывается, что белорусский досвед, то есть я бы вот нават падышоў до падсумавання, ці там до майго галоўнай тэзы, что, ведаеце, гэта не просто проект гідройца, там проект культуры, гэта, скажем, не просто, ну, это як бы пэўны этас і пэўная парадыгма вот тагачаснага, я не ведаю, потому что як бы вельмі шмат чаго падобнага з беларускай сітуацыі. І калі Томаш Негодзіш прыехаў у Менск з зусім сваёй іншай версіяй, то есть тады там Олеся Антипенко, Валентина Кудович, там Рина Дубянецкая, таксама з Брюсселя все тут збіраліся, як бы тады придумали калегіум. Ну вот як бы таксама думали, як перадаваць гэты досвед і як, скажем, ну вот что з гэтым всем рабіць. То есть и в этом, ну, может быть, галоўны набытак не столькі нават в тэкставым архіве, да, колькі в пэўным этасе, в пэўнай этычнай пазіцыі. Тым, як мы абумоўліваем і як мы уладкоўваем вот гэты малы сусвет вакол сябе. Наколькі мы дазваляем сябе спакусіць, вот, ну, умоўна кажучы, ідэалогіяй, гульнямі ўлады, всеми гэтымі наивными там грошамі, не ведаю, славой, там як бы стажировками, там як бы всякой вот такой ерундой, да? Альбо мы трымаемся сябе і трымаемся гэтых сутнасных рэчаў. То есть это з гідройца, гэта іранічная, прагматычная, але в той же час і метафізічнае будаванне свайго дома. Для беларускай ситуации, и вот тут вот будучыня, скажем, будучыня Беларусі паўстае, то есть это значно больш трагічна пытанне, потому что беларуская ситуация постколониальная, разорваная на часткі, як бы беларуская культура, ну, той тип, до якога мы належым, беларускамоўная, это minority culture, то есть культура меншыні на сёння, да, і неясна, як ставіцца вот да гэтых тоже беларусаў, вот, як бы, якія показывают цуды героизма, але в той же час, ну, вот, блытаюць, як бы,
Купалу з Пушкінам, да, увесь час як бы тут стаіць Купала, а ім хочацца сказаць, што гэта Пушкін. Даша, у вас як бы нейкая... Да, я хотела, по-перше, сказать, что, ну, может быть, уже не так жорстко. Купалу з Коласом блытаюць звычайна, но з Пушкіным уже, я думаю, не блытаюць. Ну, прынамсі, я не сустракала таких людей. Вось. А па-другое, якраз вы закранули метафізіку, да, і беларускасць адначасова. У нас ёсць такое метафізічнае і крышачку, хотя не крышечку, даволі правакатыўнае пытанне ад Наталкі Хрытанюк. Мне падаецца важным яго агучыць. Дык ці можа чэрпаць сучасны беларус тутэйшы, які сядзіць у адной камеры з северынцам і Марыкай адначасова, Марыяй Мартысевіч, я так думаю, суцяшэнне са шляху гідройца. Ці суцяшэнне ў тым, што наш шлях паралельны гэтаму свету, і мы не гуляемся ў яго. Ну, вельмі такое цікавае пытанне і глыбокае, сутнаснае. Я бы так сказаў, што ну, шлях гідройца ці этас гідройца гэта ну, вот такі даўскі этас. Гэта адначасова два шляхі. Да? То есть, з аднаго боку, гідройц страшна прагматычны у сваіх там дзеяннях. То есть, ягонае штодзённае жыццё, ну, прагматычна не в тым сэнсе, вот, в якім ну, мы звычайна разумеем. То есть, ён хутчэй вот дбайны і апрацоўвае гэтую глебу ўвесь час і уладкоўвае ну, вот, навакольны свет вакол сябе, ён робіць яго утульным. То есть вот у Акудовіча ёсць такі тэрмін утульнасць, да? Як бы ён страшна любіць утульнасць. Вот гідройц працуе на утульнасць як бы бліжэйшага кола. То есть ён пераўтварае там ну, вот, свой мезон Лафіт у притулок для всех, хто можа, ну вот, то есть, каб люди могли приехать, им трэба недзе спыніцца, мусіць быць як бы грошы, каб іх накарміць, як бы, ну і, але пры гэтым, ну ясна, мусіць быць пра што паразмаўляць, таму што калі просто як бы приехать, каб пад'есці, перакусіць, то гэта называецца, ну, уже не культура, а як там ночлег, ну, не ночлег, ну, вот, как бы притулок для холодных там ці бедных. То есть, вот, як бы в этом, ну, скажем, одночасова прывабнасць, я думаю, что тутэйшасць можа быць як нацыянальная ідэя, ну, беларусаў, на гэтым і палягае. То есть, для меня в гэтым сэнсе абсолютно парадыгматычны персонаж гэта Горват. То есть, вот, калі ёсць недзе, як бы, парадыгма гідройца, то гэта як бы вот Андрей Горват, які з аднаго боку, ну вот як бы з'язджае у сваю вёску, у сваю хатку, там як бы з другого боку ператварае гэтую хатку ў нейкі перформанс, як бы ну, вот, становіцца вядомым, там прадае кучу кніжак, вандруе па Европе, вяртаецца, купляе гэтую ну вот разам з сябрамі сядзібу, да, як бы. То есть Горват увесь час заняты ну, вот нейкім таким простым уладкаваннем жыцця вакол, скажем, сябе. Да? І он увесь час адмаўляецца ад подыумам і ад пакрасавацца. Вот хто толькі яго куды не запрашаў вот, пакрасавацца. Да? Нават я запрашаў. Вот, як бы. І ён всім ну, адмаўляе, скажем, гаворыць, што цудоўна, прекрасна, як бы мы можем попить кавы там персонально и поговорить, але вот не в этом контексте. То есть вот як бы не эскейпизм. То есть я бы вот так вот сказал, ну, Наталька, як бы табе адказваючы, что шлях гідройца это як бы не шлях эскейпизма и не шлях суцяшэння, а хутчэй шлях ну, вот такой, скажем, быть у свете и одночасово не быть в нем. Да? То есть это вот шлях отпреченности, может быть, шлях Бхагавад-гиты, то есть шлях, вот, ну, як там Кришна Арджуне раіць, як бы дзейнічаць, але не быть привязанными до вынікаў своих дзеянняў. То есть у беларускай ситуации, якая в большасць гістарычных эпохаў безнадзейная, безграшовая і
ну, вот такая, скажем, депрессивно-трагичная, ну, я думаю, что только Гидройц и Бхагавадгита нас могут, ну, и Лао Цзы, конечно, нас могут выратовать. Я тут признаюсь, вот, как бы, когда я в Париже блукал, вот, перед тем, как, ну, вот, скажем, пайсці да Гідройца, я набыў одну книжку, да? И это был не Милош и не Мицкевич и не нават как бы парижская культура, а это был Мартин Гайдегер Хольцвеге, редкое выдание Виторио Клостермана, то есть такое, ну вот, выдание легендарной книги немецкого философа в немецкой книгарне в Париже. То есть это так само, ну, мне здаецца, важная падрабязность, как бы, и важное, что мы тутэйшие, да, то есть мы дзейнічаем вот тут, вот, але мы не замыкаемся, мы мусим открываться сусвету, космосу, и не гледзячы на трагизм, депрессию и на тое, что нейкія вар'яты ўвесь час думаюць, что яны нас посадили в камеру, а это думают как раз геополитики. И вот радуются, что вот все под полным контролем. Да, как бы, ну, все ж таки яны не правы. Да? То есть наша антология, наша картина свету, как бы, яна іншая. Я нешта занадто пафосно закончил, да? То есть что-нибудь треба придумать дальше, чтобы, как бы, вот, как, скончить на меньш пафосной ноте. Я могу вам зачитать комментар Тетяны Недбай про тую вашу заувагу наконт, чему организаторы выбрали... Так, секундочку, уже сгубила. Чему организаторы... Да, как бы это самое. Да, яна там написала... Так, а чему я уже его не бачу? Ну, цікаво написала, насамрэч. Может, она передумала? Может быть, она выдавила. Но там было такое, что Гидроиц выбрал литературу, а организаторы литературной премии выбрали Гидроица. Все сошлось и склалось. Ну, то есть Гидроиц – это такая метапозиция в дачыненні да літаратуры. То есть, калі выбирать, ну, напрыклад, кагосьці з літаратараў, там, як бы, ну, умоўна кажучы, Гарэцкіх, это заўсёды не Кузьма-Чорны. А Кузьма-Чорных это заўсёды там не, ну, вот, не Абдзіраловіч там, и не Купала. Да? А тут вот Гидроиц, вот, глядзіць на все з вышыні, як бы, всех любит, всех падтрымоўвае, и кожнаму можа написать, як бы, лист с такой... Вот. У нас больше няма пытанняў у Фейсбуку и у Ютубе, тому я думаю, что мы, в принципе, можем сканчивать, калі вы готовы. Скончить? І трэба падпісацца на старонкі беларускага пэн-цэнтра ў соцсетках, у Інстаграме, ВКонтакте, Аднакласніках мы нават ёсць, у Фейсбуку і, канешне, на YouTube, калі вы глядзіце нас на YouTube. І таксама падпісацца на старонку прэміі Гідройца ў Фейсбуку, дзе ўжо заўтра будзе абвешчаны доўгі спіс прэмій, таму падпісвайцеся, каб першым даведацца. І, канешне, будзем паціху абвяшчаць пра іншыя лекцыі і дыскусіі, якія будуць адбывацца ў межах 10-й юбілейнай прэміі Гідройца. І, канешне, дзякуй вялікі нашаму сённяшняму лектару Ігору Бабкову. Вялікі вам дзякуй за такую цудоўную лекцыю. Я думаю, што многія паглядзелі на ежу Гідройца з іншага боку і даведаліся шмат новага. І дзякуй вам, гледачы, што былі з намі і былі актыўнымі і задавалі пытанні. Да новых сустрэчаў, да пабачэння.